Добрый день, мое имя Татьяна Казак, и я экскурсовод по Музею гісторыі польскіх яўрэяў Полін у Варшаве. Запрашаю вас пазнаёміцца з музеем. Я прапаную вам паглядзець на гісторыю яўрэяў з пункту погляду сумеснай гісторыі Польшы і Беларусі. Мы пазнаёмімся з цікавымі асобамі, з падзеямі, якія звязваюць гісторыю гэтых двух краінаў. Мы знаходзімся ў галерэі «Першыя сустрэчы», якая распавядае пра перыяд сярэднявечча. Першыя яўрэі, якія трапляюць на польскія землі 1000 гадоў таму назад, былі купцамі. Першапачаткова яўрэі селяцца ва ўладанняў князёў. Адзін з такіх князёў Баліслаў Пабожны. У 1264 годзе надае прывілей, вядомы як Калішскі статут. У дакуменце былі акрэслены асноўныя правы і абавязкі прыбыўшых яўрэяў. Ён гарантаваў ім уласныя суды і асобныя суды для справаў, якія тычыліся яўрэяў і хрысціян. Дадаткова даваў яўрэям свабоду і бяспеку, уключаючы свабоду веравызнання, падарожжаў і гандлю. За гэтыя правы яўрэі плацілі князю падаткі. Гэты дакумент стаў асновай для наступных манархаў. Калі яны ўзыходзілі на трон, пацвярджалі аж да канца 18 стагоддзя. Калішскі статут даваў магчымасць яўрэйскаму грамадству жыць і працаваць на польскіх землях. Яўрэі сяліліся ў гарадах, ствараючы абшчыны. Каб жыць згодна з рэлігійнымі прадпісаннямі, яны атрымоўвалі дазволы, будавалі сінагогу, рытуальную купальню, мікву, рэзню і закладалі могілкі. Вялікі князь літоўскі Вітаўт у 1388 годзе выдаў, згодны са зместам Калішскага статута, свой прывілей для яўрэяў Берасця і Гародні. Ён рэгуляваў правы ў гэтых гарадах. Арыгінал дакумента не захаваўся. Мы ведаем пра яго з пазнейшых крыніц 16-18 стагоддзяў у польскай, старабеларускай і лацінскай версіях. Яўрэі, якія жылі на польскіх і літоўскіх землях, маглі атрымаць шляхецтва, але толькі ў тым выпадку, калі мелі заслугі перад каралём, а таксама прымалі іншую веру. У музеі мы распавядаем пра адну з такіх асобаў, пра Абрама Езафовіча. У маладосці ён перахрысціўся ў праваслаўе, але захаваў яўрэйскае імя. Быў сумленным фінансавым дарадцам і атрымаў адзін з першых шляхецтва і герб Ляліва. Быў прызначаны на пасаду падскарбія літоўскага, энергічна кіраваў прыбыткамі дзяржавы да самай смерці. Сваю значную маёмасць падзяліў сярод нашчадкаў. Выканаўцам яго волі быў князь і ўладальнік мястэчка Мір на Беларусі Юрый Ільініч. Менавіта дзякуючы шлюбнаму кантракту паміж дачкой Ільініча і сынам Езафовіча будаваўся вядомы сёння Мірскі замак, помнік ЮНЕСКО. У 1569 годзе Вялікае княства Літоўскае і карона польская падпісалі Люблінскую унію. І была створана новая дзяржава, Рэч Паспалітая дзвюх народаў. На чале дзяржавы стаяў кароль і вялікі князь, але галоўную роль у Рэч Паспалітай выконвала шляхта. У сярэдзіне 16 стагоддзя шляхта атрымала таксама права юрыдычнай апекі над яўрэямі, якую да гэтага часа меў толькі кароль. Таму шляхта часта запрашала ў свае гарады і мястэчкі яўрэяў, карыстаючыся іх навыкамі, кваліфікацыяй і кантактамі. На мапе Рэч Паспалітай з 1765 года мы можам пабачыць найбольшую колькасць мясцовасцей, дзе жылі яўрэі. Сярод пералічаных гарадоў і мястэчак многія з іх належалі каралю, шляхце і касцёлу. У прыватных мястэчках актыўна сяліліся яўрэі, пачынаючы з сярэдзіны 16 стагоддзя. Сярод вядомых і ўплывовых шляхецкіх родаў былі радзівілы. Менавіта на іх мануфактурах у Нясвіжы і Слуцку выраблялі знакамітыя слуцкія паясы. Пояс быў абавязковым элементам мужчынскага шляхецкага касцюма, а багатыя яўрэі таксама запазычылі паясы для свайго адзення.
Мы знаходзімся ў галерэі мястэчка, якая распавядае пра жыццё яўрэяў 18 стагоддзя. У такіх мястэчках сфарміравалася яўрэйская культура, звычаі, традыцыі. Яўрэі мястэчак размаўлялі на мове ідыш і мелі досыць абмежаваныя кантакты з суседзямі. Цэнтрам жыцця мястэчка з'яўляецца плошча, рынак. На ёй можна знайсці гандлёвыя рады, карчму, касцёл. Здалёк ад рынку знаходзілася частка, дзе жылі яўрэі. Найбольш пазнавальнай пабудовай яўрэйскага раёна была сінагога. Сінагога была сэрцам жыцця абшчыны, месцам, дзе мужчыны сустракаліся на супольную малітву, але таксама прыходзілі, каб паразмаўляць пра бягучыя справы. Часта пры сінагозе размяшчалася школа для хлопцаў, хедер. У Рэчы Паспалітай знаходзіліся сотні драўляных сінагог, у тым ліку і на беларускіх землях, у Воўпі і ў Гародні. На жаль, ні адна з гэтых сінагог не захавалася пасля вайны. Перад вамі рэканструкцыя даху сінагогі з мястэчка Гвоздзіц на тэрыторыі ўкраіны. Прыгледзімся да яе частак. Сінагога была цалкам пакрыта роспісамі, на якіх мы бачым тэксты малітваў, знакі задыяка, месіянскія сімвалы, міфічныя жывёлы. Важнае значэнне ў сінагозе мела біма, узвышэнне ў цэнтры. На ёй чыталі Тору і рабілі аб'явы. Самая галоўная частка сінагогі – гэта яе ўсходняя сцяна. Пры ёй знаходзіцца Арон ха-Кодыш – шафа, дзе захоўваецца Тора. Арон ха-Кодыш сімвалізуе каўчэг запавету і вызначае кірунак у бок Іерусаліма. Тора пакрыта тканінай і аздоблена каронай. Каб не дакранацца пальцамі да Торы, падчас чытання карыстаюцца спецыяльнай указкай. У канцы 18 стагоддзя Рэч Паспалітая губляе сваю незалежнасць. Яе тэрыторыя падзелена паміж Аўстрыяй, Прусіяй і Расійскай імперыяй. У склад апошняй уваходзяць сучасныя беларускія землі. Яўрэі Рэчы Паспалітай перасталі быць адной супольнасцю і сталі жыць пры новых умовах жыцця, навязаных дзяржавамі, якія падзялілі Рэч Паспалітую. 19 стагоддзя прыносіць значныя змены ў эканамічным жыцці ўсяго свету, а таксама характарызуецца з'яўленнем новых ідэй. У 19 стагоддзі фарміруюцца новыя напрамкі ў іудаізме. Заснавальнікам новага артадаксійнага іудаізму з'яўляецца Гаон з Вільна. Сапраўднае імя Гаона – Ільяху бен Шлома Зальман. Нарадзіўся ў мястэчку Сялец у Беларусі. Ён распрацаваў новую метадалогію і падыход да біблейскіх крыніц, што аказала вялікі ўплыў на навучанне іудаізму у 19-20 стагоддзях. Яго метады вывучэння Торы і яе каментароў выкарыстоўваюцца да сённяшняга дня. Дзякуючы яго дзейнасці з'явіліся дзве важныя канцэпцыі – ешыва як рэлігійны універсітэт і Талмуда ў той сістэме, у якой ён таксама вывучаецца сёння. Менавіта на тэрыторыі Беларусі і Літвы знаходзілася найбольшая колькасць вышэйшых навучальных рэлігійных устаноў і ешываў. У 1803 годзе была адчынена ешыва Эц-Хаім у Валожыні ў Беларусі. У часы яе росквіту навучалася да 400 вучняў. Многія з іх сталі вядомымі рэлігійнымі дзеячамі, рабінамі, паэтамі і пісьменнікамі. Гэта ешыва стала прататыпам большасці падобных навучальных устаноў і працавала да 1939 года. Яе будынак захаваўся да нашага часу. Доўгае 19 стагоддзя скончваецца Першай сусветнай вайной, і на тэрыторыі былых імперый паўстаюць новыя дзяржавы. У 1918 годзе з'яўляецца і Польша, шматнацыянальная і вялікая краіна. Нацыянальныя меншасці складалі 35% ад усяго насельніцтва. Сярод іх найбольш было ўкраінцаў, яўрэяў і беларусаў. Заходняя Беларусь уваходзіць у склад Другой Рэчы Паспалітай.
Я прапаную вам здзейсніць падарожжа па гарадах міжваеннай Польшы, бо менавіта ў гэты час развіваецца турызм, а ў ім вялікую ролю адыграў краязнаўчы рух, у якім прымалі ўдзел як яўрэі, так і палякі. Мой родны горад – гэта Гродна, размешчаны на маляўнічым беразе ракі Нёман. Багатая яўрэйская гісторыя тут распачынаецца ў 14 стагоддзі. У часопісе краязнаўства, які выдаваўся на ідыш і на польскай мове, даследчыца і актывістка краязнаўчага яўрэйскага руху Марыя Д'ямант-Рыскіндова піша пра горад. Жывапісны горад, размешчаны на ўзвышшах і пагорках, спаціны сярэднявечных помнікаў, поўны таямнічых дарог і галерэяў. У апошні час пачынае захапляць свет сваімі цікавымі раскопкамі. Новагрудак быў самым малым ваяводскім цэнтрам у міжваеннай Польшы. Усяго ў ім пражывала толькі 10 000 насельніцтва, але большую палову складалі яўрэі. Яўрэі дапамагалі адзін аднаму. Так, ураджэнец Новагрудка Александр Гаркаві, які выехаў у Амерыку яшчэ ў 1882 годзе, вярнуўся ў родны горад у 1920 і прывёз з сабой 2 чамаданы грошаў. За гэтыя грошы мясцовая абшчына пабудавала, напрыклад, рамесленную школу, кухню для дзяцей, шпіталь, а таксама дом для сталых людзей. Праз 11 гадоў Александр Гаркаві яшчэ раз наведаў Новагрудак і разам са здымачнай групай зняў дакументальны фільм пра жыццё горада, які сёння з'яўляецца крыніцай пра штодзённае жыццё яўрэяў Новагрудка. Гісторыя мястэчак і гарадоў Польшчы назаўсёды змянілася ў 1939 годзе, калі пачалася Другая сусветная вайна. Пасля вайны межы Польшы таксама значна змяніліся. Тэрыторыя заходняй Беларусі увайшла ў склад Савецкай Рэспублікі. Падчас Халакосту на тэрыторыі Беларусі было знішчана больш 800 000 яўрэяў. У пасляваеннай Польшчы перад многімі яўрэямі стаяла пытанне – застацца ў Польшы ці выехаць. У Беларусі такое пытанне амаль не ставілася, бо выехаць з савецкай краіны было амаль немагчыма. Пасля вайны у савецкай Беларусі налічваецца 150 000 яўрэяў. Паступова гэта лічба скарачаецца. Рэальная магчымасць выехаць з савецкай Беларусі атрымалася толькі ў 1980-х гадах. Апошні перапіс насельніцтва з 2019 года ў Беларусі паказаў 13 705 яўрэяў. І гэта складае менш 10% 1%. У Беларусі ёсць яўрэйскія арганізацыі, якія ўваходзяць у склад Саюза беларускіх яўрэйскіх грамадскіх аб'яднанняў і абшчын, створаны ў 1991 годзе. А ад 2012 года існуе невялікі музей гісторыі і культуры яўрэяў Беларусі. Наша экскурсія па музею гісторыі польскіх яўрэяў – гэта невялікая частка сапраўды выдатнага і цікавага месца. Я запрашаю вас наведаць музей самастойна, а таксама ў суправаджэнні экскурсаводаў музея Полі. А яшчэ варта скарыстацца аўдыёгідам на беларускай мове. Адзіным беларускамоўным аўдыёгідам сярод музеяў Варшавы.